Добрий день, шановні сябри. Мені не треба 3-5 хвилин, тому що я вперше раз удзельнічаю в такой конференції, і як завжди казав, у мене немає такого політичного досвіду, який є у спікерів, які присутнічають на цій конференції. І тому моя головная думка і тое, про што я зараз думаю, гэта не про тое, як Украіна нам можа дапамагчы, як Еўразвяз нам можа дапамагчы, а одна думка. А якой уплыў і якую каштоўнасць дэмакратычныя сілы завоевали на протягу 6 годов. То есть мы памятаем и все разумеем, якой был 20-й год. Я пытаюсь, и когда я размовляю с сябрами внутри Беларуси, яны кажут, нам не цікаво, что отбывается у демократичной супольности. И мы бачим шмат сигналу, якія пацверджваюць гэта. І вось я б хацеў думаць і разважаць і дыскусаваць на тэму, а што трэба зрабіць, каб вярнуць ту моц і ту каштоўнасць, якая была у дэмакратычнай апазіцыі на пачатку 20-х гадоў. Вось гэта тэма, якую мне цікава. Я разумею, што гэта можа не тэма гэтай панельнай дыскусіі, але ж мне здаецца, што это больш важна. Таму мы кажам пра акно магчымасцей, але ў мяне простае пытанне: а чаму 6,5 мільёнаў беларусаў, якія нейкім цудам будуць мець магчымасць выбіраць сваё жыццё, выберуць тых, хто ў гэтым зале? Чаму яны іх выберуць? Вось гэта пытанне для мяне самае галоўнае. Дякую, Віктор Дмитрович, за такую интервенцию, провокацию, я бы казала, у добром сенсе провокацию, конечно.